І напрыканцы выдання дазволю сабе забраць адну тэму ў нашага спартовага аглядальніка Алеся Пуцілы. Яго вялікасць футбол, як вядома, яднае цэлыя кантыненты. І хоць гульцы футбольнага чэмпіянату, які завершыўся напярэдадні ў мінскіх Ждановічах, ніколі не возьмуць удзелу ў лізе чэмпіёнаў, менавіта гэтая спартовая імпрэза ўжо цягам 5 гадоў застаецца адной з найважнейшых падзей у іх жыцці. За іхнай перамогі трымала пальцы і Аліна Радачынская. Капитан лийской команды натхненный своими гульцами. Перемогли мазыранов 5-2. Внутри вот такая вот, я не знаю, как вам сказать, но может вот какая-то неимоверная тяга, вот, неимоверная сила с любой дистанции. Где бы там мяч ни был. Ворота, ворота, ворота. Гол, гол, гол. Поразумение команда знаходит, нягледзячы на то, что брамник у яе глухонямы. Научился он и в футбол играть, вот, научился в теннис играть, в волейбол научился. Вот. Конечно, там на первом этапе обучения было не так просто. Вот, путем жестов, неоднократных повторов, показаний, это пришлось с ним поработать. Ну, научился, стал более уверенный. Идея футбольного турнира «Сцені Кап» народилась у польскім Торуні. У спаборніцтвах бяруць удзел дарослыя пацыенты псіханеўралагічных інтэрнатаў. Генеральны партнёр у Беларусі польская кампанія вытворцы медычных тавараў. Аднак далучыліся і беларускія бізнесоўцы, нягледзячы на тое, што гэткі кірунак дабрачыннасці не зусім тыповы. Как коммерческая организация, не занимающаяся профессионально фаундрейтингом, не занимающаяся профессионально благотворительной деятельностью, а делая это, в общем, от души, выбрали то направление, которое, ну, как бы осталось сиротливым, которое осталось, ну, никем не задействованным. Апроч уласна спаборніцтва удзельнікаў парадавалі канцэртам зорак эстрады. На закрыцці ўзнагароды пераможцам ад імя Беларускай асацыяцыі футболу ўручыў трэнер нацыянальнай зборнай. Гэта вялікае шчасце для гэтых людзей, але не толькі для іх, таксама для тых, хто ім дапамагае. Гэтыя людзі сапраўды патрабуюць штодзённай дапамогі, і мы мусім быць побач. Найлепшую сёлета стала каманда стаўбцоўскага псіханеўралагічнага інтэрнату. Яе і чакаюць на цэнтральных спаборніцтвах у Польшчы. Аліна Радачынская, Аб'ектыў.